Невельскія могілкі ў Пінскім раёне. Тут пахаваны Шыдлоўскі Алексей Иванович разам з жонкаю Настасіяй Леонтьеўнай. Яны пражылі доўгае і годнае жыццё. Вось толькі на гады юнацтва і маладосці прыпала адна з найбольш трагічных старонак гісторыі мінулага стагоддзя. Вайна, а за ёй складаны час аднаўлення мірнага жыцця. Напярэдадні 9 мая Ангеліна разам з маці нясуць пяшчотны светлы сімвал свята вялікай перамогі – яблыневую кветку. Туды, дзе назаўсёды написаны галоўныя словы «Помним, любим». Когда мне было 6 лет, я и вся моя семья отправились в деревню Невель к моей прабабушке. Когда мы все вместе пили чай, она рассказала мне о моем прапрадедушке. Я очень им заинтересовалась, поэтому, когда мы приехали домой, я расспросила о нем папу. Папа мне рассказал, что его звали Шыдлоўскі Алексей Иванович. Родился он 22 апреля 1923 года. Когда началась война, в 1941 году его призвали защищать родину. І ён пайшоў абараняць. Алексей Шыдлоўскі прайшоў праз усё ліхалецце вайны. Ваяваў на беларускім і украінскім франтах. Удзельнічаў у вызваленні Львова, Польшчы. Двойчы быў паранены. Адчуў на сабе пакуты канцлагера Майданак. З вайны вярнуўся ў пераможным 1945-м. Зараз у памяць пра Алексея Шыдлоўскага засталіся ўзнагароды, ордэны Вялікай Айчыннай вайны і Чырвонай зоркі, медалі за баявыя заслугі, за адвагу и перамогу над Германией. В каждой семье День Победы отмечают по-своему, но эти традиции всегда связаны с памятью поколений. В День Победы 9 мая мы всей семьей идем на парад. Берем с собой большой букет гвоздик, часть возлагаем к памятнику, часть раздаем ветеранам со словами благодарности. Мы хотим, чтобы традиции навсегда оставались в нашей семье, ведь традиции – это нить, которая тесно связывает между собой разные поколения семей и делает их по-настоящему крепкими. Вечны агонь імёны вызваліцеляў Пінска. Напамін нашчадкам і падзяка героям, якія загінулі за свабоду і незалежнасць краіны ў гады Вялікай Айчыннай вайны. І фотаздымак прадзеда, які з гонарам трымае праўнучка. Каб да таго, што Беларусь памятае, дадаць сваё «Я памятаю». Вераніка Якавец, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».